кастрычніцкім небам Палесся і яго пляскатым роўным нібы стол долам ляжыць хойніцкі край. Невялікі кавалачак зямлі у атачэнні Прыпяці і палескіх балот, разбаўленых сям-там хваёвымі лясамі. Старыя дакументы зафіксавалі ў гэтых мясцінах паселішча Хвойнічык, з якога і пайшла сённяшняя назва горада. Праўда, мясцовыя жыхары не без гумару расказваюць старую легенду паходжання мястэчка, галоўным героем якой, згодна нярэдкаму беларускаму звычаю, стаў святы Ілля, які, калі верыць народным паданням, быў не вельмі ахвочы да працы, а бавіў час у хвоях, назіраючы за вясковымі прыгажунямі на мясцовым возеры. За такія заганныя паводзіны Ілля быў пакараны Ўсявышнім і быў сасланы з неба ў тыя самыя хвойнікі наглядаць за краем. Ужо ў нашыя дні хвойнікі сталі хойнікамі, адлюстраваўшы такім чынам фанетычныя змены ў палішуцкай гаворцы. Легенда, прыдатная пісьменніцкаму пяру, аднак не надта ўразіла Івана Мележа, ураджэнца гэтай мясцовасці. Натхненне будучы народны пісьменнік чэрпаў у рэалістычным апісанні мясцовага быта. З яго партфеля з'явілася на свет амаль што дакументальнае апісанне гэтай зямлі. Тыя самыя курані з людзей на балоце існуюць і цяпер. Праўда, вясковыя хаты ўжо не на востраве, аб які не плёскаюцца ні марскія, ні нават азёрныя хвалі, і гніе навокал куп'істая дрыгва ды мокнуць панурыя лясы. Ужо пры жыцці Мележа край змяніла меліярацыя, але характары мележавых герояў нібы перайшлі з учарашняга дня ў сённяшні. Нясмелы Васіль, што цалкам спісаны з канкрэтнага чалавека з такім жа лёсам. І Ганна, тая самая, што цвіла ўлетку нібы рабіна перад хатай чарнушкаў. Ганна якраз такі персанаж зборнай, увасабленне хойніцкай зямлі. Гэта яна, палеская дзяўчына, здаецца, толькі учора была гарэза, падлетак. І вось ужо глядзіце, у самай добрай пары, у самай красе сваёй, калі толькі вырасла. Ствараючы хроніку сялянскага жыцця, пісьменнік павінен быў абысці ўвагай панскі маёнтак у Барысаўшчыне, а гэта месца з уласнай драматычнай гісторыяй. Апошняга ўладальніка маёнтка Мікалая Стрыжэмскага з юнацтва ведалі як цяжкага чалавека і для сялян, і для дамачадцаў. Праўда, пэўны час ён аддаваў перавагу даступным забавам у Баку, пакуль хворая на сухоты жонка жыла ў сядзібным доме. Аднойчы ранкам слугі знайшлі яе нежывую з рэвальверам у руцэ.
Гісторыя не дае падрабязнасцяў, але бацька панны, бывалы генерал, даскона быў упэўнены у гвалтоўнай смерці дачкі. Да і сяляне не сумняваліся, што ў гэтым будынку адбылася трагедыя ў духу сіняй барады. Пасля рэвалюцыі Ястрыжэмскі з'ехаў у Польшчу, а маёнтак стаў паціху прыходзіць у заняпад. Нібы нёс у сабе зерні разбурэння, выкліканыя праклёнам былой гаспадыні. Палац у Шуйскіх у Хойніках пашчасціла больш. І не толькі ў тым, што дажыў ён да нашых дзён. Гэты маёнтак захоўвае гісторыю кахання, якое здолела перамагчы нават смерць. Шуйскія, уласна, і былі першымі ўладальнікамі палаца. Гэта пазней памесце перайшло да караля Прозара. Ён атрымаў гэты маёнтак, узяўшы шлюб з Людвігай Шуйскай, апошняй з гэтага старажытнага роду. Шлюб, відаць, аказаўся шчаслівы, бо нават са смерцю Людвігі не знікла кахання Прозара. Ужо ў нашыя дні выпадкова была знойдзена магіла ўладальніцы Хойнік, у якую муж паклаў запячатаны ў бутэльку пергамент. «Страціўшы цябе, я і дзеці мае агарнуліся вечным бясконцым смуткам», напісаў караль. Яго апошняе слова дайшло да нас праз вякі, данёсшы да нашчадкаў прыгожую гісторыю кахання, якое аказалася мацней за смерць. Роду Шуйскіх было наканавана застацца ў памяці мясцовых жыхароў на доўгія стагоддзі. Бо дзякуючы гэтай сям'і Хойнікі атрымалі найвялікшую святыню гэтага края. У канцы 20-го стагоддзя мясцовы святар узяўся за аднаўленне разбуранай у 20-е гады царквы. І пасля таго, як яна была ўзведзена, у храм вярнулася ікона Божай Маці «Благадатнае неба». Гэта той самы абраз, што прывёз са сваёй радзімы з Трубчэўска князь Трубяцкі ў знак удзячнасці за шлюб з мясцовай княгіняй з роду Шуйскіх. Адмыслова для гэтага абраза ён пабудаваў царкву, і было тое 300 з лішнім год таму. А цяпер Божая Маці, рупліва захаваная вернікамі, вярнулася ў адноўлены храм, і нязгасна гарыць лампада перад яе пацямнелым ад часу тварам, і не перапыняючыся ні на імгненне, узносіць малітву манахіні Свято-Покровского монастыря. Пресвятая Троица, Господи, очисти грехи наши, Владыка, прости беззаконие наше, Святый, освети немощи наши. Разоў стаміўшыся за дзень, ён вяртаўся ў гэтую хату, дзе цёпла напаленая печ, ад якой па сценах і столі скачуць дрыжыкі святла, дзе ўтульна гарыць на стале цьмяная лямпа, а насупраць глядзіць са старой фотакарткі дзед, Чэх Мелішак, дзеці якога ў палескай вёсцы скарацілі прозвішча да больш прывабнага мясцоваму вуху Мележа. Побач стары куфар, ці не адзінае, што ўдалося выцягнуць з даўняга пажару, і на якім так зручна класці першыя радкі на некрануты аркуш. І выходзіць з-пад простага алоўка карціны вясковага жыцця. Як пра тую рабіну, што ціхая, нявідная, у
жнівеньскім росквіці заружавела, зазарчала яркім, кіткім хараством, гарачым полымем агністых гронак. Альбо вось яшчэ пра строгія покрыкі жанчын пад першыя праменні сонца, калі з каміноў на куранёўскіх стрэхах віюцца ціхія ранішнія дымочкі, а ў расчыненых хлявах там і тут чуецца цырканне малака у даёнкі. Палескія жанчыны, вось яны, ладзяць вячоркі ў суседняй хаце, спяваюць свае старыя песні, не адрываючыся ад работы. І з'яўляецца з-пад рук майстрыц тыповы і адначасова непаўторны палескі ўзор на даматканым рушніку. Палескі рушнік – асобны твор мастацтва. У беларускай культуры гэты прадмет тысячы год выконвае сакральныя функцыі. Рушнікі суправаджалі чалавека ўсё жыццё. У іх заварочвалі немаўля, на іх неслі хлеб-соль, прыносілі ў ахвяру і ўпрыгожвалі чырвоны вугал з іконай. Без іх не было вяселля, і ў апошні шлях чалавека суправаджаў рушнік. А над шоргатам тканіны плыве старадаўні напеў, які тысячы год таму прынеслі на гэтыя землі славяне са сваёй таямнічай радзімы. Ой, казала ж наша Ганна, замуж не пойду, насіяла чорнобривців целую граду. Ой, растите, чорнобривці, не буяйте, ой, не идите, девки, замуж, да гуляйте. І гучыць у гэтым напеве шум палескага лесу, і звон веснавых ручаёў, і подых самой беларускай зямлі, на якую ні адны вочы, ні абыякавыя, ні ачарсцвелыя ў жыццёвых пакутах да хараства глядзелі здзіўлена, зачаравана. Глядзі ты.